Правду сказала. Так часто люди реагуюць, калі нехта побач чихае. Ёсць паданне, которое лічыць, што злыя духі, што жывуць у сярэдзіне чалавека, не могуць уцерпець, калі той ці тая кажа праўду. І вось так праз чиханне яны выходзяць вонкі. Іншыя людзі кажуць, што чиханне – гэта дыханне Бога, бо яго нельга ўтрымаць, над ім мы не маем улады. І праз тое надаюць вельмі важнае значэнне таму, што чалавек казаў, калі раптам чихнуў. А яшчэ лічаць, што калі чалавек чихае, то ён вельмі ўразлівы, бо праз чиханне могуць выйсці не толькі злыя духі, але нават уласная душа. Таму, калі чалавек чихае, у многіх культурах яму кажуць «будь здаровы». Па чиханні можна нават рабіць прадказанні. Некаторыя лічаць, што калі чалавек чихае 3 разы, то гэта да вялікіх пераменаў у лёсе, а калі 2, то да перамены надвор'я. А ў вашай сям'і ці ў мясцовасці, дзе вы жывяце, ці ёсць нейкія прымхі і забабоны, звязаныя з чиханнем? Раскажыце, напішыце ў каментарах, вельмі цікава даведацца.